Отца и Сына и Духа Святого. Pan z wami. Witaję wszystkich na dzisiejszej uroczystej świętej mszy niedzielnej, wielmi przygorzej. O, jest kontakt. Wielmi dobra, że сегодня збираемся у taki cudowny dzień nadwor'я, w jakim chcemy сегодня молиться. W pierwszej черзі, jak бачите, мы с князем Александром поменяли строй, завжди ходили в золотым якимось, в красным. Теперь уже збираемся у зеленым. На что, как вы думаете, дети? Как можно было сховаться в этой траве, как нас никто не нашел. Поэтому мы так сегодня убираемся. Князь Александр говорит, что его живота не видно, поскольку этого интернет где-то не будем шутить. Добро. Святая мша спrawується в наступних інтенціях. Ksiądz Aleksander молиться за святой памяти Петр 1 год по смерти. А я эту святую мшу спrawую за дзяцей у першую гадавіну першай святой камуніі, а таксама за бацькоў, каб заўжды былі верныя Езусу Христу і імкнуліся дарогай да святасці. На пачатку гэтай святой мшы перапросім Пана Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Spowiadаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi spokój ludziom dobrej woli. Chwalim Ciebie. Panie Boża, Waladaru Niebiesny, Boża Ojcze Wszechmogutny, Panie Synie Jedynorodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwale Boga Ojca. Amen. Молимся. Всемогутный Боже, наша моc и надея, мы слабые люди и без Тебя ничего не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам Твоей лаской, каб наша воля и наши учинки были згодными с Твоими заповедями. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празу Тебя и вечный. У тыя дні дайшоў аж до Сінайскай пустыні. Сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. Мойсей зышоў да Бога і паклікаў яго Пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба, як весціш сынам Ізраіля.
Вы сами бачили, что я зробил египтянам, и я носил вас на орлиных крылах и привел вас до сябе. Цяпер, калі будете слухать голосу майго и захоўваць запавет мой, то станете моей уласнасцю сярод усіх народаў, бо моя уся зямля, и вы будете для мяне валадарствам святароў и народом святым. Гэта Слово Божие. Мы яго народ, і авечкі яго найпаствы. Мы яго народ, і авечкі яго найпаствы. Усклікай Пану уся зямля, з радасцю служыце Пану. Станьте перед Яго обличчям з радосным спевом. Мы Яго народ, и овечки Яго найпаствы. Ведайте, что Пан есть Богом, Он створил нас, и мы Ягоныя. Мы Яго народ, и овечки Яго найпаствы. Мы Яго народ, и овечки Яго найпаствы. Бо Пан есть добрый, навеки Ягоная милосердность и верность Яго с поколения в поколение. Мы Яго народ, и овечки Яго найпаствы. Другое чытанне. Калі мы паядналіся праз смерць сына, то тым больш збавімся праз яго жыццё. Чытанне з паслання святого апостола Паўла да рымлянаў. Браты, калі мы былі яшчэ слабымі, Христус у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў не да нас тым, што Христус памёр за нас, каб мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер, апраўданыя яго крывёй, мы будзем збаўленыя праз яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць яго сына, то, паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Хрыста, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слова. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Наблизился владарство Божие, кажа Пан, катися верьте у Евангелие. Пан с вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус, убачыўшы натоўпы людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастара. Тады ён кажа вучням сваім: жніво вялікае, ды работнікаў мала. Дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё. І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач.
Імёны ж 12 апосталаў былі такія. Першы Сымон, названы Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забедея і Ян, брат ягоны, Філіп і Барталамей, Тамаш і Мацвей мытнік, Якуб Алфеяў і Тадэуш, Сымон Кананіт і Юда Іскарыёт, які і здрадзіў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: на шлях паганцаў не ідзіце, і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраэля, якія загінулі, а ідучы, абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачушчайце, злых духаў выганяйце. Дарма атрымалі, дарма і давайце. Гэта слова Пана. На пачатак у мяне вельмі простае пытанне, бо прагучала, што святая імша ў інтэнцыі тых, хто год назад прыступаў да першай камуніі. Падніміце руку, хто гэта такія, каб я видзеў, каб трошку бачыць. Раз ёсць, маладзец. Адзін ёсць, втары ёсць, добра, вельмі добра. І ведаеце, сёння такі асаблівы дзень, сапраўды, калі я так трошку сам падумаў, калі гэта была першая святая камунія, калі гэта была гадаўшчына, і сапраўды успамінаць такія асаблівыя дні ёсць вельмі важна. Сёння святая Евангелія і зусім Слова Божае гаворыць аб тым, што мы ў нашым жыцці патрабуем кагосьці, хто нас будзе ў нашым жыцці па-рознаму ёсць, але хто будзе накіроўваць нас да сапраўднага цэля, будзе рабіць, каб мы дзесьці ў нашым жыцці не загінулі, не запуталіся, папросту, каб добра ісці праз усё нашае жыццё. І сённяшняе Евангелие гаворыць, што нават такое ёсць параўнанне на пачатак. Езус, убачыўшы натоўпы людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастара. Чи ми тут як прийшли, чи ми не маємо пастора? Ми сьогодні, кожен з нас прийшов до Єзуса, який має нас накерувати у нашому житті. І по гэтаму вельмі важна усвядоміць, што ён ёсць настаўнікам у нашым жыцці, які вельмі шмат нас навучыць. І думаючы на гэту тэму, то я сёння таксама, хоць і школа закончылася, але рюкзак сабраў у гэтую школу, каб трошку павучыцца. Канешне, сабраў розных рэчаў. На пачатак, вядома, які вучань без дзённіка. Дзённіка не нашоў, бо ўжо даўно мама, пэўна, спаліла. Але нашоў вельмі важны такі дакумент, як для мяне. Гэта маё пасведчанне ад першай святой камуніі. Было яно 25 мая 2003 года, уже трошку прайшло гадоў, нават падумаў, у гэты дзень ксёндз Ян таксама гадавіну адзначае святарства. Але гэта ёсць асаблівы момент, бо здаецца, што Бог дзесьці заўсёды далёка, але ў гэты дзень Бог стаў найбліжэй, бо прыйшоў у сэрца кожнага з нас. Канешне, мы абяцалі, што мы будзем блізка з ім увесь час, праз усё жыццё, што мы будзем дбаць пра сябе, дбаць аб нашай душы, будзем прыкладам для кожнага з нас. Але сёння варта так зрабіць сабе добра такое падсумаванне, чи гэта сапраўды спраўдзілася. І, як выпалагае нас такому добраму вучню, то я ўзяў такія асаблівыя рэчы, якія патрэбныя, каб праверыць, чи я сапраўды добры вучань Пана Езуса. Першае, ад самага большага начну. Як вы думаеце, што гэта можа быць? Біблія.
Біблія, якая вельмі шмат таксама перажыла. Каб яе адкрыць, не буду вам яе паказваць у сярэдзіне, але там кожная страніца папісаная, бо з гэтай Бібліі 8 гадоў я вучыўся, і там попросту каждая страница ў розны колер, попросту распісаная, попросту можна, так сказаць, шмат яна перажыла. Тут і картачкі розныя паўклейваныя, на якія можна звярнуць увагу, штосьці падкрэсліваюць, ёсць розныя, нават так часамі гледзячы, то нават некаторыя рэчы прыпамінаюцца, пра якія мы вучыліся. І па гэтаму вельмі важна усвядоміць сабе, чи я карыстаю з гэтай кнігі жыцця, якая вельмі шмат мне гаворыць, якая перадусім прыпамінае 10 Божых запаведзяў, запаведь любові, шацунку адзін да аднаго. І па гэтаму вельмі важна запытаць сябе, чи я з гэтай кнігі карыстаю. Наступную рэч, якую я ўзяў, гэта малітоўнік. Гэта таксама малітоўнік з маёй першай святой камуніі. Трошку патрапаўся, бо я помню на белым тыдні, ну так красиво было ўсё адзета, а яго ў лужыну кінуў. Ну, бывае па-рознаму. Сушыў, я помню, плакаў над ім, ну, але высушыў яксьці, і яксьці ён трывае. І малітоўнік таксама вельмі важная дапамога для кожнага хрысціяніна. Ну, бо з малітоўніка ўсё можна даведацца. І да споведзі добра падрыхтавацца, усе літані, усе малітвы, розныя інтэнцыі, у якіх хочаш. Можна попросту знайсці таксама спевы, якімі таксама прасаўляецца Бога. І па гэтаму вельмі важна таксама, каб гэтая кніжка асаблівая, яна была заўсёды у мяне ў руках, каб я з яе карыстаў, каб я з яе мадліўся і каб яна таксама дапамагала ў маім жыцці. Канешне, у дарозе вельмі важнай таксама такой постаццю ў жыцці кожнага з нас ёсць Найсвяцейшая Марыя Панна. І па гэтаму, як вучань такі Божы, узяў таксама і паклаў ружанец. Бо таксама, калі абходзілі вы белы тыдзень, вы таксама гэты ружанец атрымалі, напэўна, я ў гэтым упэўнены. І па гэтаму таксама вельмі важна усвядоміць, чи я праз жыццё іду таксама разам з Марыяй, якая прайшла, ёсць для нас узорам пакоры, ёсць узорам паслухмянасці, і чи Маці Божая ёсць у маім жыцці. Канешне, большасць з вас, напэўна, да рушы ружанцовых належыць. Это таксама вельмі важна усвядоміць, якое месца занимае Марыя у маім жыцці. І яшчэ узяў такую вельмі простую рэч, белую карточку і ручку. Бо увесь час мы імкнемся ўперад. Ёсць розныя справы, якія, напэўна, будзем вучыцца. Ёсць розныя рэчы, якія мы будзем глядзець у нашым жыцці. І па гэтаму ёсць наша будучыня. І, можна так сказаць, гэтую картачку спецыяльна ўзяў, бо калі мы жывем з Богам, то наша душа такая і ёсць. І па гэтаму кожны з нас хай стараецца, ідучы праз усё нашае жыццё, каб моя душа і такая была, чыстая. Канешне, можа часамі трэба штосьці там і прыпомніць, трэба запісаць, каб штосьці я памятаў, на што маю звярнуць увагу, як можа і запісаць, калі быў гэты асаблівы дзень, калі Езус Христус да мяне прыйшоў да майго сэрца. Па гэтаму, што зробім з нашым жыццём, вельмі шмат залежыць ад нас. Найважнейшае, каб мы ў нашым жыцці ішлі з Богам і так імкнуліся да збаўлення. І як учора прасіў ксёндз Ян, казаў, што казанне не можа быць без анекдота. І па гэтаму, наконец, анекдот. Вяртаецца мужчына, мужик са святой імшы, такі довольны, радасны. Жонка пытаецца: а чо ж ты такі радасны? Кажа: сёння была найлепшая святая імша. Так мне казанне спадабалася, бо наконец-то ксёндз пра мяне нічога не казаў, а ўвесь час пра цябе. І па гэтаму, канешне, Слова Божае, яно заўсёды кіруецца да кожнага з нас. Калі я штосьці ўбачу, што датычыць мяне, вельмі добра, бо на гэта мае звярнуць увагу.
Але як таксама не бачу нічога, што маю змяняць, значыць гэта вельмі добра, што я жыву па-божаму. Веру в адзінага Бога Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, всяго бачнага і небачнага, адзінага Пана Езуса Христа, Сына Айца народжанага перад усімі векамі. Наш Пан Езус Христос перамог зло, калі добраахвотна прыняў цярпенне на крыжы. Мы таксама карыстаемся плёнамі Христовай перамогі і ласкамі Яго з мёртвых паўстання. Праз Яго заступніцтва узнясём супольныя малітвы да нашага Айца у небе. Молімся за усю супольнасць Касцёла, каб яна няспынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, каб былі яны мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім. Молімся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія год таму назад перажывалі першую святую камунію, а таксама за іх бацькоў, просячы, каб заўжды імкнуліся у дарозе да святасці, каб былі сапраўднымі вучнямі Езуса Христа. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых. В асаблівы спосаб даручаем святой памяці Петра, 1 год па смерці, каб добры Бог прыняў яго ў валадарства з усімі святымі. Цябе просім. За нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб наша вера ў Хрыста была крыніцай еднасці і у нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Божа, Ты палюбіў свет, што спаслаў свайго Сына, каб Ён збавіў нас, выслухай пакорныя малітвы Твайго люду і адарыў усіх людзей шчодрымі ласкамі праз Хрыста, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог примя ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ojcze, Ty umacowujesz nas chlebem i winom i u ich dajesz nam sakram, i u ich dajesz nam sakramент, что нас odnawляje. Uczyni, kab my zawsiody czerpali z Jego silu dla duszy i ciela przez Chrysta Pana naszego. Pan z wami. У гору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Однак гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справедліва, слушна і збагабенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ojcze, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі. Праз свою муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстане даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі усклікаючи. Полная хвалы Твоей, Хосанна вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры, обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале.
Uspominaючи śmierci z mертвых powstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как у всех нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костёл Твой, рассеянный по всім свете. Удоскональ его у любові, разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечном. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом її обранником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михалом і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Єзуса Христа. Раз Христа з Христови у Христе, Abie Boża Ojca Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, празусе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest u niebie, święcися imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas u pokusu, ale zbaw nas od złego. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого złego, daj łaskawa upokoju dni nasze, da pomoże nam w miłosierności Twojej, как my byli zawsiody wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoją władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokoj покидаю wam, supokoj mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy świata.